напэўна, цэлібат ён нясе вельмі шмат добра, вельмі шмат духоўнай, у тым ліку карысці для ўсёй супольнасці каталіцкага касцёла. Таму ці было б больш пакліканняў, гэта застаецца пытаннем, але я лічу, што калі ёсць пакліканне, то цэлібат ні ў якім выпадку не будзе перашкодай. Можа быць такая спакуса, што той самы святар, які будзе з'яўляцца мужам для жонкі і бацькам для дзяцей, бліжэй хто да яго будзе. Канешне, што праўда, свая гэта сям'я. І будзе, канешне ж, у першую чаргу хацецца там удзяліцца, праўда, больш. Тады ўжо могуць быць занядбаныя парафіяне. Цэлібат гэта не перашкода. Магу вам сказаць, што нават калі, я памятаю, быў у Расіі і размаўляў з праваслаўнымі святарамі, і нават калі спатыкаўся і з грэка-каталіцкімі святарамі, якія маюць магчымасць быць жанатымі, яны гавораць, што цэлібат у касцёле гэта благаслаўленне, таму што вельмі цяжка пагадзіць, каб быць добрым мужам, добрым бацькам і добрым святаром. Я думаю, што цэлібат гэта ёсць той дар, які ёсць у касцеле каталіцкім, гэта пэўны дар, і святарства таксама дар. І, канешне, можуць паўставаць пытанне, ці абавязкова трэба гэтыя два дары аб'ядноўваць. Дар цэлібату ён у касцеле як быў, ён так і пазастанецца. А пра гэта, ці гэтыя дары у будучым будуць аб'яднаныя ці не, я думаю, што касцёл не аднаразова разважаць будзе і задаваць гэтае пытанне будзе. А тое, што было і так на пачатку, што святары жаніліся, што апосталы мелі свае сем'і. Гэта было, гэта лічылася нормай, гэта цудоўна. Але памылкова было б думаць, што калі адменіцца цэлібат для святароў, што раптоўна тут усе пойдуць у духоўныя семінарыі. Мы бачым, што, напрыклад, у царкве праваслаўнай гэтыя два дары ідуць у пораз, і гэта зусім не значыць, што там ёсць шмат пабожных, добрых святароў, якія выканалі свае функцыі так, як трэба. А наадварот, калі святар яшчэ будзе мець сваю сям'ю, дык гэта часам яшчэ большая можа быць праблема. А таму адназначна тут выказвацца цяжка. Але дыскутаваць можна.